Галоўныя вынікі стратэгічнага дыялогу паміж ЗША і дэмакратычнымі сіламі гэта план дзеянняў на 25 год. Мы гаварылі пра тое, як дапамагчы незалежным медыям, праваабарончым арганізацыям, прыватнаму сектару. Таксама абмяркоўвалі крокі па вызваленні палітвязняў. З боку ЗША ёсць разуменне, што свабодная Беларусь гэта задатак, гарантыя бяспекі ва ўсёй Еўропе. У Вашынгтоне няма сумневаў, што Лукашенко не можа быць незалежным ад Пуціна. Усе разумеюць, што Лукашенко это марыянетка, закладнік у руках Пуціна. Што мы можам зрабіць, гэта падумаць, якім чынам аслабіць Лукашенку. І аслабляючы Лукашенку, тым самым чынам аслабіць Пуціна. Таксама абмяркоўвалі падтрымку нацыянальнай ідэнтычнасці і культуры. Яшчэ год таму назад, падчас першага дыялогу, было абмеркаванне, што менавіта нацыянальная ідэнтычнасць, тое, што ўмацоўвае беларускае грамадства, на фоне спробаў Расіі паглынуць беларускую культуру, на фоне спробаў Расіі зафіксаваць сваю прысутнасць на тэрыторыі нашай краіны. Была таксама ажыўленая дыскусія пра выбары, так званыя выбары 25 году. І з боку амерыканскіх калег прагучала ясная думка, што проста няма ў краіне умоваў для правядзення свабодных і справядлівых выбараў. Таму і прызнаць гэтыя так званыя выбары 25 году няма ніякіх падставаў. Я вельмі рады быў бачыць, што прыехала вялікая дэлегацыя з боку ЗША. На адкрыцці выступіў Курт Кэмпбелл, намеснік дзяржсакратара Блінкена. Ну і была таксама шырока прадстаўленая беларуская дэлегацыя. І прадстаўнікі беларускай дэлегацыі яны абіраліся беларускімі арганізацыямі самастойна. Не так, што палітыкі вызначалі, хто будзе прадстаўляць там сектар культуры, сектар праваабаронцаў, а самі арганізацыі сабраліся і вызначылі сваіх спікераў. У сваіх выступах амерыканцы казалі пра тое, што падтрымка працягнецца, як мінімум застанецца на тым жа ўзроўні. Казалі, што санкцыі будуць узмацняцца, асабліва ў дачыненні да тых прадпрыемстваў і асобаў, якія ажыццяўляюць рэпрэсіі, дапамагаюць Расіі у вайне супраць Украіны. І гаварылі пра тое, што будуць прыкладваць намаганні для збору доказаў злачынства Лукашэнкі, а таксама прыцягнення рэжыму да адказнасці. Мы прасілі амерыканскі бок падтрымаць заклік Літвы да ўзбуджэння справы супраць Лукашэнкі ў міжнародным крымінальным судзе. Тут ёсць складанасць у тым, што ЗША не з'яўляюцца часткаю Рымскага статуту і міжнароднага крымінальнага суду, але прынамсі прыцягнуць увагу і заклікаць іншыя краіны падтрымаць гэту ініцыятыву Літвы яны маглі бы. Я думаю, што стратэгічны дыялог працягнецца незалежна ад таго, як будзе развівацца сітуацыя і пры новай адміністрацыі, пры прэзідэнце Трампе. Гэтая камунікацыя, гэтая праца ў рабочых групах, яна будзе заставацца на тым жа ўзроўні. Тыя людзі, якія ўдзельнічалі з амерыканскага боку, яны кар'ерныя, збольшага кар'ерныя дыпламаты і чыноўнікі, і яны застануцца на сваіх месцах. Тыя, хто працавалі па Беларусі раней, працягнуць сваю працу і пасля 20 студзеня.